Панчанка, Бульба. Так ісці на захад, гэтак перці. За эпоху можна толькі раз. Есці захацелася да смерці, но апора з кухняй заграз. Падцягнулі рамяні з тугою, леглі адпачыць пад сіняй хвоей на сухой абочыне шашы. Рай для ног, цыгарка для душы. Спрэчка пачалася нечакана. Што смачней з усіх вядомых страў? «Хашілобі!» — першым крыкнуў Вана. «Я б сем місак зараз увабраў». «Плоў», — сказаў Ахмед. Калісьці дома і пацмокаў смачна языком. А Гурген ускочыў: «Вы знаёмы з ераванскім сочным шашлыком?» Я тут узгарыўся не на жарты. Вашых страў я ганіць не хачу. І яны што-кольвек, пэўна, варты. Як хвалілі знаўцы іх, я чуў. Сорам пра найлепшае не ведаць. Рынуўся я ў наступ на байцоў. Калі смачна хочаце паснедаць, закажыце бульбы з селядцом. Печаная бульба — гэта казка. Паскрабеш ножом, і калі ласка, жоўтая скарынка, як пірог, будзеш уплятаць яе за трох. Трапіш да кабеціны рахманай, паспытаеш, друг мой дарагі. Дранікі са свежаю сметанай, бабку, клёцкі, нават пірагі. З нашай бульбы тысячу, не меней, смажаць і гатуюць розных страў. Я ўсхапіўся з месца і з натхненнем песню ім пра бульбу праспяваў. Бачу, праняла мая прамова. Зараз крыкнуць: «Дзе яна, гарні!» Добра, што пад'ехаў ротны повар на рудым запараным кані.